Radio.fm. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube, на маёй асабістай старонцы ў Фейсбуку таксама трансляцыя пачалася да кіраўніка краіны, і увогуле, чым можа скончыцца гэтая спрэчка, мы сёння і пагаворым, бо ў гасцях у мяне Ярослав Романчук. Так, добрый день, Ярослав. Прывітанне, Зміцер, прывітанне, сябры. Нарэшце, добрый день, таму што сітуацыя такая. З Ярославам мы планавалі сустрэцца яшчэ учора. Прызначылі эфір на 14-ю гадзіну. На 14-ю раптоўна яго запрасілі ў адміністрацыю. Ваше адчуванне ад гэтай размовы, спрэчкі, дыскусіі, якая разгарнулася паміж вамі і кіраўніком краіны на этой вялікай размове, ці атрымалася сваю пазіцыю давесці? Ну, слухайце, в такім рэжыме, фармаце давесці сваю пазіцыю па ўсім праблемам, где ёсць, немагчыма, але добра, што гэта размова адбылася, добра, што, можа быць, там замацыйна было, там некаторыя казаць, ну, трэба было там суха данесці нейкія факты, прыказы зрабіў для таго, каб было нешта пасля размовы. Я думаю, што з гэтага пункта гледжання вось пазітыў ёсць, таму што вось пасля размовы учора запрасілі ў адміністрацыю прэзідэнта мяне і кіраўніка той кампаніі, пра якую я вёў гаворку. Зноў нагадаю, што гэта не адзін толькі вось такі выпадак, а гэты выпадак аспекту нашай размовы з прэзідэнтам, як тычыцца эканамічнага ўзросту, эканамічнай палітыкі і адказу на пытанне, чаму мы расцем у 3-4 разы вольней, чым свой ВУП, 100 мільярдаў доляраў. Паколькі до 8 сакавіка трэба забраць было ўсе дакументы, якія ёсць на справе вот гэтых кортаў і кампаніі Ревітар Інвест наконт таго, як кашмарылі гэта вот праграма моя Беларусь 2025 100 мільярдаў доляраў. Калі будзе гатова праект нацыянальнай платформы бізнесу, мы безумоўна запрашаем адміністрацыю прэзідэнта, я гатоў з німі пайсці і прадыскутаваць, патлумачыць свой пункт гледжання. Так што ёсць адваротная рэакцыя, але зноў я зазначыў одну рэч. Няўжо ў сістэме, дзе ёсць там 8 спецслужбаў, дзе ёсць там десяткі кантрольных органаў, справа, якую вось я агалосіў на спатканне, яна ж не з'явілася учора. Просто інфармацыйна было там у розных там СМІ, было на сайтах, было пра гэта інфармацыю. Просто зноў няма, вельмі дрэнна працуе сістэма рэагавання на тыя дрэнныя рэчы, якія кажуць з бізнесу, бізнес-асацыяцыі, і рухаецца з месца. Ярослав, нас пытаются, и не могу не задать, хоть, может быть, крыху так убок адыходзім, але ўсё ж таки у рэчышчы, як кажуць, гэтай размовы. Там, калі зайшла размова пра стратныя сельскія, я паглядзеў там нейкую таблічку. Там у таблічцы было там 4 назвы стратных калгасаў, якія адміністрацыя прэзідэнта запрапанавала, збіралася прапанаваць мне ў якасці тых альтэрнатыў. Вось Наталья Івановна таксама гэта агучыла, значыць, безумоўна, гэта было нейкі там на кантролі, як кажуць, было. Я сказаў, слухайце, лепш я зраблю наступнае. Я запрапанаваў для адміністрацыі прэзідэнта правесці, запрасіць у краіну 10 ведучых эканамістаў-рэфарматараў свету, сацыяльна арыентавана і добрая для краіны. А просто цікава, вы паглядзелі, што гэта за калгасы, вот дзе, што за яны? З Мінскай вобласці былі, там я там засмяяўся так відавочна і адкрыта, говорю, слухайце, ну у прэзідэнта ёсць там пачуццё гумару, ён таксама троліць любіць. Ну патроліў чалавек, што вы кінуліся выконваць тое, што, ну, я упэўнены, што Лукашенко ніколі сур'ёзна не думаў накіраваць мне ў калхоз. Ну ніколі, гэта просто быў такі тролінг. Ну, як кажуць, у гэта Александр Ильич такі вось такую сделку. Ён ідзе на 3 гады ў аспірантуру да мяне вучыць эканамічную тэорыю, а ты на гэты час едзеш у калгас. У гэтым кантэксце я думаю, што краіна бы выйграла. Ну, ведаеце, ў аспірантуру да заікі это яшчэ большы тролінг, чым Романчука ў калгас старшынёй. Ну, якая была рэакцыя, такі і адказ. Ну, так што... Дарэчы, калі вот ўсё ж такі загаварылі пра калгасы, вы расказвалі пра стан, ну, вот у гэтай усей
сельскай гаспадарцы, пра стратныя прадпрыемствы. Лукашенко даводзіў, што я ж сам старшынёй калгаса быў, я лепей ведаю гэтую ўсю сітуацыю. Хто ў гэтай сітуацыі ўсё ж такі правы? Вот чалавек ад зямлі, так бы мовіць, ці чалавек... І тое, што Лукашенко нават не стаў там вось нейкім чынам там падвергаць сумневу. 63,5% аграрных сельскохозяйственных прадпрыемстваў стратныя без дзяржаўнай дапамогі. 63,5%. Калі мы паглядзім, колькі яны зарабілі грошаў, да, то гэта толькі там 5-я частка ад той датацыі дзяржаўнай дапамогі, якую яны атрымліваюць. Пытанне, зноў, якое я задаю і задаваў Александру Григоровичу і ўсей вертыкалі. Слухайце, у нас иждивенцы, ну, і калі вось, зноў так метафорычна казаць, сельская гаспадарка, якая робіць і прадае гуркі за $5, вось, гэта імпартазамяшчэнне мозгу, гэта імпартазамяшчэнне розуму, эканамічнай тэорыі, навукі на тое, каб проста забяспечыць нейкі вал. І вось, зноў, па гарачым следам, кажуць, вот, усё добра для сельскай гаспадаркі зрабілі. І выходзіць дырэктыва номер 6 наконт там падтрымкі аграпрамысловага комплексу, у якіх таксама аніводнай лічбы на грошы. Вось грошаў няма. І калі таксама Лукашенко кажа, ні капейкі не даваць стратным прадпрыемствам. Ну гэта, ну тады не давайце. Альбо не кажыце гэта. Я, ведаце, я больш усяго спачуваю спадарству Нацыянальным банку, якія гэтыя дырэктывы ўсе чытаюць і думаюць, бяруцца за голову і кажуць, адкуль грошы на это ўсё? На ЖКХ, на стройкі, на АПК. Гэта зноў трэба будзе што, друкаваць грошы, браць у даўгі, таму што там асноўнае трэба бы рабіць. Адкуль іх перавысіла колькасць прынятых на работу на 200 000 чалавек, 200 000 чалавек, ну, значыцца, гэта не працуе, гэта не тыя метады. І вось калі я зноў, я хачу, каб беларуская там сельская гаспадарка мела такі же канкурэнцыйны патэнцыял, як і новазеландская, якая 60% экспарту, а гэта там амаль там за $80 мільярдаў, гэта сельская гаспадарчая прадукцыя. Увесь свет. Працуйце ў гэтым рэчышчы. І зноў выходзіць Радаман, вельмі паважаны чалавек. У него там 6 000 гектараў там зямлі, які значна больш крыўды робіць для сельскай гаспадаркі, чым нейкай там вартасці. Але калі ёсць чалавек, там, такі Радаманаў ёсць там в міністэрстве, безумоўна, ён будзе казаць, все добра ў сельскай гаспадаркі, я там такі белы пушысты, і вы такія добрыя ўсе. І вось, ну, калі... Падводзіць вынікі вялікай размовы з Лукашэнкам, вернемся праз хвіліну, гэта сумесны стрым Еўрарады. Прэзідэнта, нагадаю, што выступ Романчука падчас вялікай размовы ператварыўся ў спрэчку эканаміста з Лукашэнкам. Романчук высветліліся прычыны смерці Кіта Флінта, і ён скончыў жыццё самагубствам пасля разрыву з жонкай. Японская сельгаснагляд уводзіць рэжым узмоцненага лабараторнага кантролю да прадукцыі, якая вырабляецца на бялыніцкім прадпрыемстве Бабушкіна Крынка, усё з-за таго, што ў гэтай прадукцыі навачанне ў катаванні. Пра гэта інфармуе следчы камітэт праз сваю прэс-службу. Хілары Клінтон не будзе браць удзелу ў прэзідэнцкіх выбарах 2020 года. Я збіраюся працаваць, гаварыць і адстойваць тое ж, у што я веру, заявіла былая дзяржсакратарка, але балатавацца не буду. Больш навінаў на euraradыё.fm. euraradыё.fm. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Мы працягваем размову з эканамістам Ярас. На што былі прадстаўнікі паднятыя з крэслаў вялікага бізнесу, там Санта-Брэмар, хто там яшчэ быў. Радаман з основу. СНОВ, это сельскохозяйственное предприемство. Да, якія сказалі, які кашмарыць, мы тут, можна сказаць, у райскіх умовах. З аднаго боку, з другого боку, Турчынаў, здаецца, быў таксама. Турчын быў таксама, які, ну, сказаў, што ўсё, там, адсочваем усю сітуацыю. Так ўсё ж такі, кашмараць бізнес ці не? Ну вот той прыклад, які мы цяпер разбіраемся з адміністрацыяй, сведчыць пра тое, што гэта не толькі там адзіны выпадак супраць канкрэтнага чалавека. Гэта сістэма, якая не працуе, дае збой. Можна прыняць зноў, дырэктыва номер 4 не працуе, дэкрэт номер 7 не працуе. Ён там добра тэарэтычна наконт там самазанятых. Ну добра, чалавек там можа там заняцца, у него там будзе там прыбытак, можа там, дай бог, 1000 рублёў там у месяц. Добра, гэта відавочна, і калі там няма бар'ера,
пенсіянераў добра, але з пункту гледжання таго, што створаны ці варункі для таго, каб была праца, так, мы глядзім там падаткавая сістэма, так? Лукашенко не аспрэчыў тое, што я казаў, што 65% даданай вартасці гэта падаткі. З такім падаткавым цяжарам забяспечыць эканамічны ўзрост немагчым. Ні адной краіне свету гэта не ўдалося. Чаму гэта павінна ўдасца Беларусі? Не ўдасца. 80% беларускай эканомікі — дзяржаўны сектар. Зноў, няма магчымасці ў дзяржаўнага кіравання з яго ўзроўнем і якасцю кіраваць такім сектарам, такімі актывамі. Прадайце тое, што стратнае, тое, што там дрэнна ляжыць, аддайце тым мясцовым прадпрымальнікам, якія ёсць. Вось. І калі мы, я кажу, кашмараць ці не кашмараць. Зноў, калі у Машэнскага альбо снова там у сяброў рады па развіццю прадпрымальніцтва, буйны бізнес, там у кожнага там больш за 200 мільёнаў актываў ёсць. Яны залежаць ад улады настолькі, там ліцэнзіі, дазволы, крэдыты, там зямля, нейкія льготы, альбо просто там канкурэнта поле, якое канкурэнтнае, там плацяжы ёсць, што як толькі ён пачне крытыкаваць, гэта будзе ўспрынята як быццам бы як некая палітычная заява. Не як крытычная, канструктыўная пазіцыя бізнесу, які хацеў бы просто паўплываць на варункі працы, быць канкурэнтаздольнымі, да? А наадварот. І чаму, якую мы там тэндэнцыю бачым? Апошнія там 2-3 гады. Все больш не толькі там малых прадпрымальнікаў альбо там моладзі, але буйнога беларускага бізнесу з'язджае за мяжы нашай краіны і будуе там прадпрыемствы. Мы страчваем, і вось адной з тэмай платформы бізнесу гэтага году і тэма, якая будзе ў мяне ў гэтай маёй праграме Беларусь 2025 $100 мільярдаў, гэта партнерства буйнога і малога бізнесу. Таму што ў нас ёсць там 100, 150, 200 буйных прадпрымальнікаў, буйнога бізнесу, прыватнага, якія маюць кампетэнцыі, якія маюць грошы, якія маюць там інфраструктуру збыту вытворчасці, якія маглі бы стаць лакаматывамі, а мы праводзіць не будзем. Мы пачынаем з чыстага ліста, і з таго чыстага ліста мы будзем працаваць вось па празрыстых, зразумелых, аднолькавых для ўсіх правілах. Вось калі такое будзе, тады буйны бізнес беларускі хутка разбярэцца і за стратнымі прадпрыемствамі, і будзе лакаматывам прыцягнення гэтых тэхналогій 4-й прамысловай рэвалюцыі і зробіць тое, што па сутнасці Лукашенко загадаў зрабіць з нашай эканомікай. І там цифравізацыя, і рабатызацыя, і штучны інтэлект, усё гэта будзе. Але хто гэта павінна рабіць? Не акадэмія навук, не там міністэрства прамысловасці, а менавіта гэтыя буйныя людзі, якія вельмі добра арыентуюцца ў сусветных трендах, таму што вельмі там частка іх з'яўляецца ўжо сусветнай элітай. Чаму ў нас у Мінску няма World Tank Tower? Чаму у нас няма там буйной нерухомасці iTransition, там ІПАМу, усіх тых лідараў сусветных, якія вядомы на ўсім свеце. Вось тыя людзі, якія грошы зарабляюць, яны павінны быць лакаматывамі, і мы павінны ганарыцца імі. А дзе яны? І зноў мы разам з гэтымі айцішнікамі зноў кажам, я з імі размаўляю, кажу: хлопцы, што вам трэба? У вас там ёсць там скарасны інтэрнэт, усё. Амністыя. Нам павінны зразумелыя правілы гульні. Здаецца ж, паабяцаў амністыю капітала зрабіць. Ну так вось колькі мы ўжо 5 гадоў пра гэта кажам, гэта была асноўная тэма 2018 года платформы бізнесу. Я кажу, што гэта дыялог ідзе, нас слышаць. Крыху па крыху. Я вельмі удзячны тым людзям у адміністрацыі прэзідэнта, у радзе міністра, у міністэрствах, якія з'яўляюцца нашымі паплечнікамі. Яны таксама знутры ваююць супраць тых людзей, якія блякуюць гэта рашэнне. Перш за ўсё я кажу, нам трэба такая цывілізаваная пляцоўка, дыскусія з праваахоўнымі органамі наконт іх уплыву на эканамічную палітыку. Вось то, што думаю, што прэзідэнт мяне не зразумеў крыху, таму што я казаў не то, што там кашмарыць бізнес толькі ў гэтым, так? А то, што, напрыклад, ёсць нейкая там прапанова наконт ліцэнзіі, альбо наконт падатку абкладання, наконт розных аспектаў эканамічнай бізнес-дзейнасці. І зноў, калі ў гэты ланцужок уключаны праваахоўныя органы, трэба атрымаць подпіс там намесніка, там камітэт дзяржкантроля, следчы камітэт, пракуратура. Гэта не іх справа ввогуле. Яны трэба выконваць свае канкрэтныя абавязкі. А калі яны думаюць з пункту гледжання свайго, да, яны ніколі не падпішуць тых рэчаў, якія там, памятаю, спадар Матюшэўскі. 3-2 гады бадзяўся з гэтымі ўсімі там людзьмі для таго, каб прабіць там такі нявінны закон о зменах парадку ліцэнзіі.
ліцэнзавання. Ну і слухайце, ну з такім падыходам мы там рэчы, якія можна зрабіць за дзень, будзем рабіць 2 гады. Вось і гэта хуткасць таго, што зменаў, яны павінна быць значна вышэйшая, таму што вось зноў змены з Расіяй, змены тэхналогій, канкурэнцыя, якая расце з пункту рэгіёнаў, усе тыя фактары, якія кажуць, слухайце ж, калі мы будзем так памяркоўна думаць і змяняць там одну нейкую пастанову там у год, ну мы так не паспеем, мы будзем зноў адставаць ад сусвету. Ярослав, вот вы кажаце пра, скажем, там чыноўнікаў у адміністрацыі той же самой, якія адны на адной пазіцыі, другія на другой, вось малацы, гэтыя нас падтрымліваюць, гэтыя не падтрымліваюць. Але вот калі на прыкладзе ўзяць вот тых же самых кортаў, пра якія вы расказвалі, пра якія усе ведалі, пра звароты дасылаліся, СМІ пісалі, блогеры пісалі, нейкія там чыноўнікі ведалі, але ў выніку ўсе чакалі, што скажа, крыкне адзін чалавек. Так і тут. Што толку з гэтых вот пазіцый плыняў унутраных «я за гэта, ты за гэта», калі ўсё адно ўсё упіраецца ў аднаго чалавека? І ў гэтым асноўная небяспека і рызыка вось той існуючай мадэлі. Лукашенко, ну ўсе мы пад Богам ходзім, так? Ну здарыцца нешта. І што? Якая аснова заканадаўчая, інстытуцыянальная для устойлівага развіцця краіны? Не можа адзін чалавек, хоць бы святы быў там, першы прэзідэнт, там, нацыяналіст, там, сацыяліст, выконваць столькі абавязкаў там, і зямлю выдзяляць, і там дрэвы садзіць, і бульбу капаць, і ўсё. Ну, это немагчыма. І зноў ён перадае паўнамоцтвы, гэта ўсё апісана на ўзроўні Мінскага гарвыканкама, Мінскай вобласці. Яны там канкрэтныя вось прозвішчы людзей, якія блякавалі альбо кашмарылі менавіта гэтага рэвітара, якія рабілі там супраць, вось, калі прэзідэнт кажа, ну гэта рашэнне яго было, людзі, калі вы прыватныя там прымальнікі, зарабляеце грошы, укладваеце ў дзіцячы спорт. Гэта Сергей зарабляе грошы ў Беларусі, беларускі прадпрымальнік, у Мінскім раёне, на там пустыры, зрабіў сучасныя корты, робіць там дзіцячы спорт, падтрымлівае яго, за свае грошы возіць людзей на спаборніцтвы. Ну, слухайце, як казаць там 10 намаганняў прэзідэнта да прадпрымальнікаў, усе 10 ён падпадае. І зноў камусьці захацелася ўзяць вось гэтыя корты, гэтую там часціну зямлі і кашмараць, і зноў спасылаючыся самае вось то, што ў адміністрацыі мы казалі. Ну, калі кажуць там нейкае там абсурднае рашэнне пасля судовае там паселішча, ну вы ж ведаеце, усё там вырашана зверху. Быццам Лукашенко загадаў там, вось даў нам паўнамоцтвы гэтай корты знішчыць. Ну, гэта абсурд, гэта проста сітуацыя, калі чыноўнікі прыкрываюцца імём прэзідэнта для таго, каб зрабіць свае там шкурныя інтарэсы. І у гэтай справе, я спадзяюся, потом будзе яна мець працяг, замешаны ўжо людзі, якія маюць паўнамоцтвы прэзідэнта да таго, каб падтрымліваць бізнес. І зноў спадарня Наталья Івановна Качанова. Калі яна даведалася, ну, учора мы было, што, слухайце, знеслі аб'ект, 2 мільёны даляраў, там 2-3 мільёны даляраў было ўложана ў аб'ект, і інвестор казаў, ну добра, я ж не магу вас пераканаць жа, забірайце задарма гэты аб'ект, нехта прабудуе, вось дакументацыя, растварыліся, таму што ёсць бюракратыя Мінска ў гэтым кантэксце. І мінская бюракратыя там з прозвішча, напрыклад, канкрэтных людзей была у мінскім гэтым выканкаме. Няхай разбіраецца прокуратура, следчы камітэт, КДБ, усе, таму што так не можна так быць. Што это такое? Чаму на вас спасылаюцца ўсе для таго, как кашмарыць беларускі бізнес? І вось зноў, як я пачаў гэтыя справы гаварыць, у меня ўжо апошнія там 2 дні, там 12-15 справаў падобных, як кашмараць бізнес вось з нерухомасцю, з рознымі парушэннямі менавіта мясцовай улады. Жартам, падколкай, ці сапраўды можна сесці там Романчуку разам з Заікай, яшчэ там з кім-небудзь, скласці такую праграму, даслаць, і там яе сапраўды вывучаць, а можа нешта яшчэ і возьмуць. Я на працягу ўжо апошніх 15 гадоў рыхтую і являю адвакатам такіх вось змен канструктыўных, сістэмных. У 2011 годзе я зноў паслаў адміністрацыю прэзідэнта і ўраду антыкрызісны план, які зноў быў праігнараваны. Ёсць дакументы, ёсць кожны год, ідзе платформа бізнеса, дзе там ёсць амаль 100 прапановаў, што трэба рабіць. Адсотак выканання іх там 10,
То есть чыноўнікі бяруць толькі тыя рэчы, якія ім там даспадобы. І зноў, чаму? Таму што фармат дыскусіі, дыялогу абсалютна не адпавядае канструктыву. Вось я высылаю прапановы, як было, напрыклад, у мінулым годзе я зрабіў інавацыйную, я прапанаваў Беларусі налогавы манеўр, які бы уратаваў нас ад расійскага налогавага манеўру. І зноў, якой был адказ урадаў? Ну, мы прынялі да сведзення, як кажуць. Слухайте, давайте дискуссию зробим, давайте Министерство по податкам и сборам, Министерство финансов, Рада министров, администрация президентов. Я готовы на лічбах доказать, что эта система податковая, это значно лепше, чем то, что мы маем. Ніякага адказу няма. Больш таго, ёсць шальмаванне, таму што, напрыклад, некаторыя чыноўнікі, каб не разбірацца, яны проста пішуць там у адміністрацыю прэзідэнта Лукашэнку, ну, гэта не адпавядае нашим інтарэсам, гэта супрацьмат дыскусіі. Калі мы сядзім з адміністрацыяй прэзідэнта, з рада міністраў, з вучонымі, якія, безумоўна, ёсць эканамісты прафесійныя в органах ўлады, і мы сумесна дыскутуем, вось абмяркоўваем розныя пытанні, і потым там сумесна нават з Лукашенко, таму што, зноў, Пуцін, з яго пункту гледжання, Пуцін з'яўляецца адным з самых падгатаваных, вельмі прафесійных эканамістаў сярод прэзідэнтаў. Лукашенко, вось ён з пункту гледжання таго, як ён ставіцца да прыватызацыі, да бізнесу, да прадпрымальніцтва, яго погляды, яны вось злепак той інфармацыі, якая была на пачатку 90-х гадоў. У него няма гэтай дыскусіі, таму што, зноў, я запрапанаваў, давайте мы не зробім адну, павінна быць дыскусія, а не то, што я зрабіў дакумент, выслаў я адміністрацыю прэзідэнта, паціраю рукамі, а там людзі з гэтым дакументам робяць, што хочуць. У меня есть досвед, калі на мой документ была рэакцыя в 2011 годзе, 32 сторонкі напісаў мне ўрад тады, і гэта быў як бы рэферат першакурсніка, які ввогуле нічога не разумеў эканамічнай тэорыі. Ну нельга такія адпіскі рабіць, калі той же самы вот Ярослав Романчук навучыць Александра Лукашенко нейкай эканамічнай тэорыі, і гэта прывядзе да зменаў. Ну а яшчэ ад цябе скажу, калі б у нас былі сапраўды незалежныя суды, можа быць, гэтыя справы вырашаліся лягчэй і прасцей. Досвед Казахстану, калі запрасілі ангельскіх судоў на ангельскае права. Вось таксама наш шлях. Мараторый на гэтае пакаранне ў Беларусі.